Бог і вера ў Бога. А трымае мяне голас продкаў. Што б я хацеў пажадаць, скажем, наступным пакаленням, праваабаронцаў, журналістам, літаратарам, іншым, скажем так, творчым людзям і інтэлігенцыі, гэта трымацца праўды. Той тэзіс, які сёння можна пачуць, што кожная свая праўда, гэта аблудны тэзіс. Праўда яна адна. І калі знайсці і трымацца яе, то можна дасягнуць вельмі шмат. У тым ліку і свабоды.